Праект «Чытаем па-беларуску з Велком» мабільны аператар запусціў 3 гады таму. Першы этап – інтэрактыўныя ўрокі. У госці да вучняў малодшых класаў прыходзілі знакамітыя пісьменнікі, паэты, тэлевядучыя. Зараз культурна-асветніцкая акцыя змяніла фармат. Конкурс на выразнае чытанне твораў беларускіх класікаў. Відэа трэба было размясціць у сацыяльных сетках з хэштэгам «Чытаем з Велком». Нам вельмі важна было паказаць, наколькі можна аб'яднаць гэтыя працэсы, сацыяльныя сеткі разам з беларускай літаратурай, і што з гэтага выдаецца вельмі цікавы фармат. Было вельмі нескладана выбраць беларускую мову для нас і праводзіць папулярызацыю як і для малодшых школьнікаў, так і для вучняў сёмых-восьмых класаў. Яны ўсе вельмі добра размаўляюць і чытаюць па-беларуску, але зараз мы яшчэ вырашылі аб'яднаць сацыяльныя сеткі, каб ім было цікавей удзельнічаць у гэтым конкурсе. Арганізатары прызнаюцца, самі не чакалі такой актыўнасці. На конкурс даслалі больш за 2000 ролікаў, з іх 280 з Брэсцкай вобласці. І вось 30 лепшых чытаюць вершы і ўрыўкі прозы на сцэне. Наставившие белые ветроси крылом, планируют буслы, их многие и многие тысячи. У выбраных вершах школьнікі прызнаваліся ў любові да роднага краю, мовы, Коласа і Купалы. Жартавалі разам з Кандратам Крапівой. Узгадвалі наказ Рыгора Барадуліна: «Трэба дома бываць часцей». Вобразы юнакоў прадуманы да дробязяў, але рэгламент строгі. На выступленне толькі 2 хвіліны. Подрастешь, вучыцца будешь, и чым далей болей. А кем быть, сам рассудишь своей доброй волей. Выступленне юных удзельнікаў ацэньвае кампетэнтнае журы. Выкладчыкі беларускай мовы, пісьменнікі, паэткі. Сярод іх і сучасны класік Раіса Баравікова. Праз вершы гэта любоў да бацькаўшчыны, любоў да роднага краю. А калі малая радзіма да малой радзімы, это все арганізоўваецца ў нашу вялікую бацькаўшчыну. Это все наша Беларусь. І вось дзеткі, мы просто здзіўленыя. І ў папярэдніх праглядах было вельмі многа з Берасцейшчыны. Пяць лепшых атрымалі падарункі ад Велком, а ўжо ў маі яны прадставяць Брэсцкую вобласць у рэспубліканскім фінале.